Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Будь здоровый, Лесик. Дякуй, але я не чхаю. Апці. Будь здоровый, Лесик. Як гэта не чхаеш? А што ты робіш? Ды я... Калі ты не чуеш, што чхаеш, то сапраўды захварэў разумнік, прычым вельмі сур'ёзна. Ты не захварэў, я кажу. Я праводжу навуковы эксперымент. Што за эксперымент такі? Нос сабе казычыш і спрабуеш стрымаць чых? Ці ніякага эксперымента на самой справе няма. А ты кажаш, што здаровы, каб не сядзець дома і лекі не прымаць. Ну і хітрун. Але Дарынка цябе рассакрэціла. Слухайте, я... Ты, разумнік, рыхтуйся сядзець на канапе і піць горкія лекі. Ды вы... А мы табе фотачкі з прагулак дасылаць будзем, каб ты не сумаваў. Ды не захварэў я, дзяўчынкі. Вы ж мне слова не даеце сказаць. Гэта ў мяне такі навуковы эксперымент. Я проста з самай раніцы прачытаў, што немагчыма чхнуць і не заплюшчаць вочы. Вось і правяраю гэты факт. Факт сапраўды цікавы. Ну як, праверыў? Праверыў. Ну, разумнік, дзяліся вынікамі эксперымента. Калі ласка, я высветліў, дакладна чхнуць з расплюшчанымі вачыма немагчыма. Вось дык ну. Хочаце, праверце самі. Мы табе верым, Лесик. Я тут падумаў, і вы, сябры, лепш не праводзьце зараз эксперымент з чханнем, а то і бацькі напалохаюцца, вырашаць, што дзеткі захварэлі. Вось-вось. І мы, разумнік, між іншым за цябе напалохаліся. І каб супакоіцца, нам неабходна зараз жа паглядзець ранішні мультфільм. Добра, добра, уключаю. Лесик, а што ты чытаеш такое захапляльнае падчас добраранка? Ды я толькі на хвіліначку ў кніжку зазірнуў, прабачце. О, Лесик сёння толькі і робіць, што чытае. Зубы чысціў, чытаў, зарядку рабіў, чытаў. Я сама бачыла. Ды я такую цікавую кніжку знайшоў. Тут столькі навуковых фактаў. Нават такіх, пра якія ты дагэтуль не чуў? Якраз такіх. Мне проста сапраўдны навуковы скарб трапіўся. А з намі і з гледачамі сваім скарбам не жадаеш падзяліцца, Лесик? Ой, можа, не трэба? Навуковыя факты – гэта сумна. А я выберу самыя цікавыя. І атрымаецца ў нас навукова-пазнавальная раніца. Кася, згаджайся, паглядзі, усе гледачы згодныя. Ну, тады добра. Толькі адна умова. Мы будзем рабіць перапынкі на мультфільмы. Ды гэта самы правільны навуковы падыход. Павучыліся, зрабілі перапынак. І так увесь час. Ой, Што з табой, Кася? ды я ўжо стамілася, так стамілася. Мне проста неабходны перапынак. І ўпэўнена, гледачы са мной згодныя. Ну ты, Кася, і хітруха. А яшчэ Лесика хітруном называла. Ты намякаеш на мультик? Ну, так. Перад навуковымі заняткамі самы час паглядзець мультфільм. А потым, сябры, вас чакае шмат цікавых фактаў. Так што не адыходзьце далёка ад тэлевізараў. Лесик! Усё. Глядзім мультфільм. Што, разумнік? Не мог дачакацца, каб мультик скончыўся. Цікавыя факты з вушэй лезуць. Не бурчы, Кася, працяг мультика паглядзім крыху пазней. Правільна, а зараз цікавыя і дзіўныя навуковыя факты ад мяне. Добра, слухаем. Пачынай нас здзіўляць. Спачатку адкажыце, дзяўчынкі, ці ведаеце вы, што ў зямлі ёсць спадарожнік? Гэта месяц, Лесик. Знайшоў чым здзівіць. А калі я скажу вам, што сляды чалавека на месяцы ніколі не знікнуць, вы здзівіцеся? А што, чалавек ужо быў на месяцы? Быў, Кася, быў. Здаецца, я пра гэта чула. Проста забылася. Ну-ну. Але навошта чалавек на месяцы наслядзіў? Ці ўвогуле гэта быў не чалавек, а ты даўгавухі лесічак? Кася, на жаль, гэта быў не я, а сапраўдныя астранаўты. Яны высадзіліся на паверхню месяца і, вядома, пакінулі там сляды. Звычайныя сляды? І яны ніколі не знікнуць? Гэтага не можа быць.
Кася, калі Лесік паабяцаў нас здзівіць, то значыць не знікнуць. Уявіце, гэта так. Сляды чалавека застануцца на месяцы амаль назаўсёды, таму што там няма ветру, каб іх здзьмуць. І дажджу няма, каб сляды змыць. Так, правильно. Неверагодна! А чаму ты сказаў амаль назаўсёды, Лесік? Таму што на месяцы існуе касмічны пыл, і праз мільёны гадоў сляды могуць знікнуць пад слоем гэтага пылу. Але могуць і не знікнуць. Менавіта. Таму можна лічыць, што месяцовыя сляды застануцца на паверхні спадарожніка зямлі назаўсёды. Цікавы і дзіўны факт. Здорава! Тады я працягваю вас здзіўляць. Уявіце, жабкі ніколі не п'юць ваду. Ніколі? Ну, насмяшыў. А што яны п'юць? Чай з цукрам, газіроўку? Нічога не п'юць, толькі ядуць, а ваду і іншыя вадкасці ў рот не бяруць. Але без вады жыць немагчыма. А хто сказаў, што жабкі жывуць без вады? Яны сапраўды ніколі не п'юць. Усю ваду, што ім патрэбна, яны атрымліваюць праз скуру. Калі ідзе дождж, напрыклад, ці калі яны ныраюць і плаваюць. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы такое ведалі? Ха! Вось гэта Лесік адкапаў факцік. Пра такую здольнасць жабак я ніколі не чула. Жабкі ўвогуле вельмі цікавыя істоты. Некаторыя з іх умеюць, не паверыце, пералятаць з дрэва на дрэва. О, як вавёркі? Менавіта. Яшчэ адзін дзіўны факт. Некаторыя жабкі спяваюць і нават гаўкаюць. А здольнасці гэтых жывёл дыхаць пад вадой пазайздросцілі б усе ныральшчыкі ў свеце. Ну, Лесік, ты нас здзівіў. Сапраўды, будзе што расказаць сябрам у школах і садках. А зараз вельмі цікавы факт пра знаёмую сім казку «Калабок». Цікавы факт пра калабка? Лесік, тут тебе дакладна не атрымаецца нас здзівіць. Мы казку пра калабка з маленства на памяць ведаем. Ха! Нічога новага ты нам не раскажаш. А вось і раскажу. Уявіце, амаль ва ўсіх краінах свету ёсць свае мучныя уцекачы. Пампусік у Словакіі, маленькі клецк у Венгрыі, барусак у казахаў. Ого! Аказваецца, у нашага калабка столькі сваякоў. Іх каля 40. Нават у Японіі ёсць падобны персанаж, але ён хутчэй не смятанны, а рысавы. А вось англійскі Джоні Пончык выліты калабок. Вось дык ну! Лесік, а заканчваецца казка аднолькава? Мне заўсёды ў канцы так шкада калабка. Часцей за ўсё непаслухмяных сваякоў калабка з'ядае хітрая ліска ці іншая жывёла. У гэтым павучальны момант казкі. Але нямецкі суродзіч нашага калабка, тоўсты блін, апынуўся больш высакародным, чым яго калегі з іншых краін. Ён сам прыйшоў да 3 галодных малых, якія з раніцы не елі ні кавалачка. Не, ну вы уяўляеце? 40 сваякоў нашага калабка. Так, Лесік, я хачу прачытаць усе гэтыя казкі. Добра, Кася, я шукаю іх для цябе. Зараз і пачынай. Але... Кася, ты настолькі зацікавілася, што забыла пра перапынак? Ой, сапраўды. Дзякуй, што нагадала, Дарынка. Лесік, казкі адшукаеш пазней, а зараз хуценька ўключай працяг мультфільма. Уключаю. А зараз надышоў час развітвацца, сябры. Няхай ваш сённяшні дзень пройдзе карысна. Цікава. А самае галоўнае весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!